Частка другая. Практыкаванне 1. Паглядзі і паслухай. Анеля, ты ўмееш лічыць? Не, не умею. А ты, Агата, ці умееш ты лічыць? Так, я ўмею лічыць. Гэта лёгка. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Гэта сапраўды лёгка. Цікава, а давай я паспрабую. 0, 1, 2, 3, 7, 10, так?